Вітаначкі ад электра на сувязі і крышачку электрамантажнікаў з усяе Беларусі. Ага, вы правильно здагадаліся. Мы зноў трапілі на чарговае мерапрыемства, дзе зноў плануем паслухаць нешта карыснае. А можа нават атрымаць новыя веды. Але насамрэч мы прыйшлі сюды павітацца з калегамі па небяспечнаму бізнесу, якіх тут апынулася ну вельмі зашмат. І я, напэўна, упершыню бачу такую вялікую колькасць людзей, якія па свайму ўласнаму жаданню і без усялякага прымусу прыйшлі кудысьці навучацца. Карацей кажучы, я шакаваны. Ну а цяпер, напэўна ж, трэба расказаць, куды ж мы ўсё ж такі трапілі. А трапілі мы на мерапрыемства, арганізаванае кампаніяй «Свет у доме», дзякуючы якому мы павінны былі пазнаёміцца з брэндам Акара, які актыўна нас быў павінен упэўніць, што правадны разумны дом гэта ўжо мінулае. А цяперашняе сучаснае гэта бесправадныя тэхналогіі. І што рынок патрабуе менавіта іх. Так і запішам. І працягнем уважліва слухаць, як гэта робіць Александр. Чем ты занимаешься? Уцяміўшы Сашку, мы працягнулі слухаць прэзентацыю, якая ўсё ішла і ішла. Але нарэшце мы дачакаліся кафе-брэйку, у якім з задавальненнем пачалі тачыць лясы з калегамі. Бо гэта самая любімая нашая справа. Але кайфы былі недоўгімі, бо пасля перапынку прэзентацыя працягнулася. Нам паказалі ўвесь шэраг прадукцыі брэнду Акара. І нават паспрабавалі растлумачыць, як з ёй працаваць і як ёю карыстацца. І чаму мы павінны набываць менавіта яе. Ну а пасля пачаліся пытанні з залі, на якія прадстаўнікі брэнду спрабавалі адказаць. Але як мне падалося, яны да іх былі не падрыхтаваныя. Бо мантажнікі, якія хоць крышачку працаваўшыя з гэтай сістэмай, ставілі прадстаўнікоў у тупік і выразнага адказу не атрымлівалі. Карацей кажучы, было зусім невялічкую кропельку сумнавата. Бо, на мой погляд, прадстаўнікі яшчэ самі не ведаюць, што расказаць пра свой прадукт. Але ўсё адно я бязмежна удзячны арганізатарам, бо дзякуючы ім атрымаўся такі цудоўны форум электрамантажнікаў, дзе мы можам лішні раз сустрэцца офлайн і пажаліцца адзін аднаму пра наша цяжкае жыццё. Ну а што датычыцца Акары, то гэта даволі недрэнны варыянт ператварыць свой звычайны электрамантаж у мантаж кшталту разумнага дому, дадаваючы туды іхнія модулі. Ну а так, пакуль. Ну, што я і казаў, электрыкам не дай папрацаваць, а дай паразмаўляць. Вось такія вось справы, кацяняты. Адьё. Да? Да, было весело пообщаться с коллегами. Ну, это самое главное в этом мероприятии, нам подалось.